захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Анатоль Иванович Банкузов, советский военачальник, генерал-майор, герой Советского Союза. Анатоль Банкузов накіраваўся на фронт у чэрвені 1941 года. Падчас Вялікай Айчынны ён прайшоў шлях ад камандзіра стралковага ўзвода да камандзіра гвардзейскага палка. Удзельнічаў у абароне Ленінграда і Мурманска, вызваляў Вязьму, Невель, Оршу, Барысаў, Мінск і Ліду. Асабліва байцы пад камандаваннем Анатоля Банкузова вызначыліся ў красавіку 1945 года у ходзе ўсходне-прускай аперацыі падчас штурму горада-крэпасці і нямецкай ваенна-марской базы Пілау, а таксама пры фарсіраванні праліва Зеятыф і ў баі на плацдарме касы Фрыша-Нерунг. Рашучыя дзеянні палка садзейнічалі разгрому праціўніка на гэтым плацдарме і капітуляцыі больш за 6 тысяч салдат і афіцэраў вермахта. За мужнасць і адвагу, праяўленая падчас гэтай аперацыі, Анатоль Банкузов і 11 гвардзейцаў яго палка атрымалі званне Героя Савецкага Саюза. Імя ўраджэнца Краснапольскага раёна Анатолія Івановича Банкузова носіць адна з вуліц у Краснаполлі. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.